Раней каленаў у кадрылі было значна больш, чым дайшло да нашага часу. Але добра і тое, што захавалася. Не ўсім у варатыні удалося пераняць кадрылю, якая патрабуе вялікага спрыту і частага выканання, трэніроўкі. Застаецца толькі пашкадаваць, што вялікая колькасць народных танцаў, якія складалі адметнасць і гонар кожнай вёскі, сёння адыходзяць.